І ўжо не ведаю, ці звязаны гэта факт з папярэднім, але гэты сезон зрабіўся сапраўдным сезонам вяртання некаторых клубаў у плэй-оф нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Гэта дазволіла Лейкерс заняць канчатковае 4-е месца ў заходняй канферэнцыі і захаваць за сабой перамагу да... Мага Руліс. Шаноўнае спадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Літаральна днямі скончыўся розыгрыш рэгулярнага сезону нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі 2025-2026 гадоў. І чарговы выпуск праекту пра баскетбол па-беларуску распавядзе вам пра найбольш цікавыя навіны і падзеі апошніх 2 тыдняў гэтай рэгуляркі. Ну што, пагналі! Пасля вельмі ўдалай другой паловы сезону агулам і сакавіка ў прыватнасці, велізарны шок напаткаў заўзятараў, кіраўнікоў і гульцоў клубу Лос-Анджелес Лейкерс перад самым пачаткам плэй-оф. У ноч на 3 красавіка ў другой палове матчу супраць Аклахомы суперзорны Лука Дончыч атрымаў траўму, праз якую нават не здолеў скончыць гульню. Праведзенае на наступны дзень абследаванне дыягнаставала ў аднаго з лідараў азёрнікаў расцяжэнне падкаленнага сухажылля другой ступені ў левай назе, праз што ён выбыў па афіцыйных звестках на нявызначаны час. І гэта ўсяго за 5 матчаў да пачатку постсезоння. Аднак і на гэтым беды Лейкерс не скончыліся. Усяго праз 2 дні пасля траўмавання Лукі лос-анджелеская каманда згубіла яшчэ аднаго важлівага гульца асновы. У абаронцы азёрнікаў Осціна Рыўза выявілася траўма касой цягліцы жывата. У адсутнасць першай і другой опцыі ізноў прыйшлося ўспомніць свае маладыя гады і ўзваліць на свае плечы ўсю каманду 41гадоваму Леброну Джеймсу. І ў яго гэта даволі неблага атрымалася. Так, у апошніх матчах сезону без Дончыча і Рыўза Джеймс выдаваў статыстыку на ўзроўні блізкім да свайго намінальнага прайма, а каманда ў матчах, у якіх прымаў удзел Леброн, атрымала ўсяго 1 паразу. Гэта дазволіла Лейкерс заняць канчатковае 4-е месца ў заходняй канферэнцыі і захаваць за сабой перавагу дамашняй пляцоўкі ў плэй-оф, які яны вымушаны будуць пачаць без 2 са сваіх 3 галоўных зорак. І калі Осцін Рыўз амаль дакладна не павернецца ў першым раўндзе, то Лука Дончыч прыкладае ўсе намаганні па як мага больш хуткаму вяртанню ў строй. Славенец паляцеў у Іспанію для правядзення эксперыментальнага ін'екцыйнага лячэння з выкарыстаннем па чутках ствалавых клетак. Як думаеце, ці дапаможа такое лячэнне Дончычу павярнуцца да гульні ў красавіку? Пішыце ў каментарах. Гэты сезон зрабіўся сапраўдным сезонам вяртання некаторых клубаў у плэй-оф нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Так, сапраўднага фурору нарабіла моладзь Сан-Антонія, якая не проста павярнулася ў гульні на выбыванне пасля 7гадовай адсутнасці, але і зрабіла гэта, завяршыўшы рэгулярны чэмпіянат з другім вынікам сярод усіх клубаў лігі. Таксама, упершыню за 4 гады у плэй-оф згуляе адзіная канадская каманда сучаснай NBA – Торонто Репторс. Апроч гэтага хочацца адзначыць поспехі яшчэ аднаго клубу з усходу, а менавіта Атланты Хоўкс. Перад дэдлайнам клуб абмяняў сваю намінальна галоўную, а фактычна ўсё больш праблемную зорку Трэя Янга ў Вашынгтон, а таксама дадаў да свайго і так маладога і амбіцыйнага складу маладога і галоднага да гульні Джонатана Кумінгу, адначасова пазбавіўшыся ад мега-траўматычнага цэнтравога Крыстапса Парзінгіса. І гэта спрацавала. Хоўкс, якія мелі ў першай палове сезону адмоўны баланс перамог-паразаў, другую яго палову завяршылі з вынікам 24-11. І ўпершыню за 5 гадоў выйшлі наўпрост у плэй-оф, скінуўшы з сябе цэтлік клуба, які з'яўляецца заўсёднікам турніру плэй-ін. І ўжо зусім хутка мы з вамі даведаемся, як складзецца лёс усіх гэтых вернутых каманд у гульнях на выбыванне.
У ноч на 7 красавіка у гульні супраць Кліўленда Мемфіс паўтарыў рэкорд нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі па колькасці выкананых дакладных трохачковых кідкоў за матч, ажно 29. Аднак нават гэтае дасягненне не выратавала шматпакутных Грызліс ад паразы ў тым матчы. Нападаючы Х'юстону Кевін Дюрэнт па выніках гэтага сезону набраў 2026 ачкоў. І такім чынам не толькі заняў 4-е месца ўва ўсёй лізе па гэтым паказчыку, але і ў свае 37 гадоў зрабіўся найстарэйшым гульцом за ўсю гісторыю лігі, якому падкаралася вышыня ў 2 і больш тысячы ачкоў. Матч паміж Ютай і Мемфісам, які адбыўся ў ноч на 11 красавіка, увайшоў у гісторыю нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі як першая гульня, у якой адразу 3 гульца афармлялі трыпл-даблы. Адзначыліся такім дасягненнем Джон Кончар і Без Мбэнг з Джаз і Джамай Мэшбек з Грызліс. Супрацьстаянне паміж Мілуокі і іх галоўнай зоркай Янісам Андэтакумба выйшла на новы ўзровень. Незадаволены нядопускам да гульні грэк заявіў аб наўмысным адхіленні кіраўніцтвам клубу, у той час як штаб Бакс настойваў на няпоўным узнаўленні Яніса пасля траўмы. Справа дайшла да таго, што ліга пачала афіцыйнае расследаванне. І ўжо не ведаю, ці звязаны гэты факт з папярэднім, але адразу пасля завяршэння гэтай рэгуляркі Док Ріверс пасля 3 гадоў працы пакінуў пасаду галоўнага трэнера Мілуокі. Канчаткова вызначылася палова ўсіх пар супернікаў па першым раўндзе сёлетняга розыгрышу плэй-оф нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. На захадзе Дэнвер згуляе супраць Мінесоты, а Лейкерс супраць Рокетс. А на ўсходзе Нью-Йорк сустрэнецца з Атлантай, а Кліўленд з Таронта. Супернікі ж лідараў заходняй канферэнцыі Аклахомы і Сан-Антонія будуць выяўленыя ў турніры плэй-ін сярод Фінікса, Портленда, Кліперс і Голден Стейт. А за сустрэчу з Дэтройтам і Бостанам у плэй-ін усходу пазмагаюцца Філадельфія, Арланда, Шарлот і Маямі. Вось такімі падзеямі адзначылася канцоўка розыгрышу рэгулярнага сезону нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі 2025-2026. А якія баскетбольныя навіны першай паловы красавіка найбольш запомніліся вам? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!